Белсаці і коротка пра галоўнае на гэтую гадзіну. У вёсцы пад Валожыным, што за 80 кіламетраў ад Менску, адбыўся буйны пажар. Агонь знішчыў жылы дом, 3 гаспадарчыя пабудовы і легкавы аўтамабіль. Яшчэ 2 будынкі атрымалі пашкоджанні. На месцы ўзгарання працавала 8 ратаўнічых брыгадаў. Барацьба з агнём працягвалася некалькі гадзінаў. Паводле прэс-службы МНС, галоўнай перашкодай для тушэння ўзгаранняў быў моцны вецер, які раздзімаў полымя і ствараў пагрозу для ляснога масіву. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, пацярпелых у выніку здарэння няма. Цяпер ведомства высвятляе прычыны надзвычайнай сітуацыі. Расія нанесла ракетны удар па Крывым Розе. У выніку атакі як мінімум 4 асобы загінулі, больш за 30 пацярпелі. Сярод іх адно дзіця. Расійская ракета трапіла ў 5павярховы гатэль «Цэнтральны». У будынку пачаўся пажар. Паводле абласной адміністрацыі, прынамсі 20 пацярпелых у цяжкім стане. Пры гэтым колькасць ахвяраў, імаверна, будзе расці. Цяпер ратаўнікі разбіраюць завалы, пад якімі могуць заставацца людзі. Таксама пра удар па жылым раёне гораду паведаміў мэр Харкава Ігор Терехаў. Беспілотнік тыпу «Шага» трапіў у шматпавярховы дом. У выніку удару пацярпелі 2 асобы. Расія стала пагрозай для ўсёй Еўропы на доўгія гады. Пра гэта заявіў Эмануэль Макрон у звароце да нацыі. Паводле французскага прэзідэнта, цяпер расійцы нарощваюць вайсковы патэнцыял. У той жа час США змянілі сваю пазіцыю адносна вайны ва ўкраіне. А таму еўрапейцам трэба быць гатовымі да таго, што Злучаныя Штаты больш не будуць на іх баку. Ужо на наступным тыдні мы збяром у Парыжы начальнікаў арміяў, якія жадаюць узяць на сябе адказнасць у гэтым пытанні. І гэта план для трывалага доўгатэрміновага міру, які мы падрыхтавалі разам з украінцамі і еўрапейскімі партнёрамі. І я хацеў бы верыць, што Злучаныя Штаты застануцца на нашым баку, але мы павінны быць гатовы да таго, што гэтага не адбудзецца. Незалежна ад таго, ці будзе падпісанае мірнае пагадненне паміж Расіяй і Украінай, Макрон заклікаў еўрапейцаў узмацняць уласную абарону. На гэта спатрэбіцца мабілізацыя прыватнага і дзяржаўнага фінансавання, але без павышэння падаткаў. Таксама прэзідэнт Францыі прапанаваў адкрыць дыскусію пра выкарыстанне французскай ядравай зброі для абароны еўрапейскіх саюзнікаў. Сілавікі прапановваюць беларусам замежжа падпісаць заявы, што тыя не плануюць вяртацца ў Беларусь і згодныя на спыненне супраць іх крымінальнай справы. Пра тое парталу Belsat.eu распавяла чытачка, якая ўжо 14 гадоў жыве ў Польшчы. Падчас падзею 2020 года жанчына выказалася на сваёй старонцы ў Фейсбуку. За гэта ў Беларусі на яе завялі крымінальную справу за абразу прадстаўнікоў улады. Цяпер на беларускі адрес жанчыны прыйшоў ліст ад следчага камітэту. У ім была і гатовая заява з пацверджаннем, што вяртацца на радзіму яна не плануе і згаджаецца на спыненне крымінальнай справы. Сілавікі прапановваюць падпісаць дакумент і выслаць у СК. Латвійскім чыноўнікам хочуць забараніць паездкі ў Беларусь і Расію. Паводле ўраду Латвіі гэтыя краіны ствараюць пагрозу іх нацыянальнай бяспецы. Пра гэта паведамляе выданне Дэлфі. Калі законапраект падтрымаюць, забарона сярод іншага закране асобу, што маюць доступ да дзяржаўнай таямніцы, працаўнікоў Міністэрства абароны, унутраных справаў і юстыцыі, падатковай і мытнай службаў. Адзначаецца, што часовы выезд у гэтай краіны па-ранейшаму будзе даступны чыноўнікаў з гуманітарных прычынаў, а таксама ў сувязі з выказваннем прафесійных абавязкаў. У такім выпадку ім будуць выдаваць спецыяльны дазвол. Ратавальнікі віцебскага аддзелу МНС крэатыўна павіншавалі жанчын са святам 8 сакавіка. На адной з плошчаў гораду яны зладзілі перадсвяточны перформанс, падчас якога маршыравалі і шыхтаваліся ў форме сэрца. А таксама падарылі кветкі гараджанкам, якія сабраліся паглядзець іхны выступ. Захвочваю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама далучацца да праграмы «Аб'ектыў» на Белсаце а 20:00. Я на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.